што Чырвоная Шапачка павінна быць дзяўчынка. Я, значыцца. Ой, а я і не хачу быць Чырвонай Шапачкай. А вось і добра. Тады, як і дамаўляліся, роля ваўка твая. І ваўком быць не хачу. Ну, але чаму? Бо ён злы і страшны, а я не люблю злых і страшных. А як жа мы тады без ваўка будзем гуляць? Не ведаю. Ой, Яначка, гледачы ўжо тут. Добры вечар, сябры! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі! Ну скажыце Бусліку, што без ваўка казка пра Чырвоную Шапачку зусім не цікавая. О, чуеш? Яны са мной згодныя. А я ўсё роўна ваўком быць не хачу. Ой, ну а кім хочаш? Ну, напрыклад, зайчыкам. Ён такі сімпатычны, мякенькі, мімішненькі. Буслік! Што? Ну, зайцы не бываюць злымі. Ну так, яны добрыя. Усё, гульня адмяняецца. Чаму? Бо ты не згаджаешся іграць ролю ваўка. І я з-за гэтага яшчэ з табой і не сябрую. Ой, Яна, ты сур'ёзна? О, вельмі сур'ёзна. І это, не размаўляю. Ой-ой-ой-ой-ой, ну, калі так, то добра, буду я гэтым злым ваўком. А? Толькі сябруй са мной, калі ласка. Ух ты, згадзіўся. Добра, сябруй. Ура! Тады пачынаем. Добра. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, воўк, ты дзе? Я тут. А, ну, дык давай, рыкай. Ну, чаго маўчыш? О, а грамчэй, драпежней. Ну, вось так. Яшчэ грамчэй. О, яшчэ. Не атрымліваецца. Што я магу зрабіць? Ах так! Тады я з табой зноў не сябрую. Не-не-не-не-не-не-не, Яначка, я зараз, я паспрабую. Ой, а што тут адбываецца? Ну як? Цудоўна! Вось гэта я разумею! Вось гэта рык дык рык. Ну цяпер ты са мной сябруеш? Сябрую, а пакуль. Але май на ўвазе, Буслік, не дагадзіш мне нечым, хуценька перастану. Зразумеў. Вось і добра. Тады станавіся тут. Так. Цяпер скачы. А як, на адной нозе ці на дзвюх? Не сябрую. Скачу. Ну, здорава ж! Я цяпер магу буслікам круціць, як хачу. Ну што, хопіць? Не, сябраваць не буду. Ой, ладно, скачу. Скачы, Ну, скачы. Яна, зараз я цябе правучу. Прывітанне! О, добры вечар, няня Палінка. Добры Не вечар. спыняйся, Буслік. Салют, няня Палінка. Што гэта ты, Яночка, выхаваннем займаешся? Ага, і гэта так лёгка, оказывается. Трэба толькі сказаць, што не сябруеш. Ого, а можна і мне паспрабаваць? Буслік, хопіць скакаць, адпачні маленькі. Ой, дзякуй, няня Палінка. А чаму гэта хопіць? Я не дазваляла спыняцца. А таму што зараз ты будзеш выконваць нашы жаданні. Скачы, Яночка, і спявай адначасова. А з чаго гэта? А інакш мы з табой сябраваць не будзем. Ах так? Ага. А ну і калі ласка, ну і не сябруйце. Яна, ты што? Буслік, не хвалюйся, лепей падыграй мне. А зараз мы з Буслікам будзем частавацца смачненькім. А, так, а таму, з кім не сябруем, не дадзім. Ага. Вось вы якія! Яночка, табе трэба толькі паскакаць. Ага. І мы з табой пасябруем і пачастуем. Толькі паскакаць? Але ж мне непрыемна рабіць тое, што мне не хочацца, а вы мяне прымушаеце. Гэта несправядліва. Праўда? Несправядліва? Так, несправядліва. Хіба вы самі гэтага не разумееце? Але ж ты толькі Толькі што сама прымушала мяне рабіць тое, чаго я не хацеў. Спачатку іграць злога ваўка з чырвонай шапачкі, потым рыкаць і яшчэ скакаць. І ўвесь час паўтарала: сябрую, не сябрую. А, сябрую, не сябрую. Ой, сапраўды. Але мне не здавалася гэта несправядлівым. Ага, пакуль мы не пачалі паводзіць сябе гэтак жа. Ага. Буслік, табе было так непрыемна, як і мне зараз. Ой, вельмі непрыемна. Ой. Тады я прашу ў цябе прабачэння і болей не буду так рабіць. Даруеш мне, а? Вядома, дарую, ты ж моя сяброўка. Ой, дзякуй табе, Буслік. Ты аказаўся лепшым сябрам, чым я. Вось так, Яначка, сяброў трэба паважаць. Інакш можна і без іх застацца. А ты ж гэтага не хочаш? Не хачу, і ўсё зразумела. Дзякуй табе, няня Палінка. А мне за што? За навуку. Калі ласка. А зараз давайте глядзець мультфільм. Ой, давайте. Все разам. А зараз час развітвацца з гледачамі і рыхтавацца да адпачынку. Добра, добра. Я толькі з Буслікам крыху пагавару. Буслік, а давай заўтра разам гуляць. Давай. Толькі ты болей мяне не прымушай іграць тыя ролі, якія мне не падабаюцца. Не буду. Ты сам будзеш выбіраць. Здорово. Тады да заўтра. Ага, да заўтра. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. І цікавых вам сноў, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.